Мікола Арочка. Хлеб роднай мовы. Шчодрым дамашнім Богам ляжыць на стале маім бохан. Па зярнятку з вякоў назапашаны, у дзяжы ліхалеццяў заквашаны, замяшаны на мудрасці, поце і апалены духам на подзе жыцця. Як ніколі, я сёння жадзён яму, гэтаму хлебу надзённаму. Лусту кладу на настольніцы, крою дзецям: ешце, папоўніцы. Калі выпадзе з рук, абдзьмухніце, не кідайцеся ім, не тапчыце. Наядайцеся змалку у волю, каб ён вечна вам пах родным полем, баравінай, зялёнай лагчынай і рукамі матулі, айчынай.